Нярэдка дзеці выбіраюць прафесію сваіх бацькоў. У вайсковай часці 63-604 немала прадстаўнікоў сямейных дынастый. Па слядах родных пайшлі падпалкоўнік Дмітрый Грамыкін, старшы сяржант Дмітрый Карэнны, майор Анатоль Слісарэнка. У гэтай жа часці служаць і героі наступнага сюжэту Дмітрый Сургіневіч, яго жонка Татяна і сын Вадзім. З сям'ёй ваенных пазнаёміліся нашы корэспандэнты. Дмітрый Сургіневіч прыйшоў на пасаду камандзіра ў 2015 годзе. З гэтага часу тэрыторыя вайсковай часці 63-604 пачала мяняцца і добраўпарадкавацца, для чаго яму прыйшлося шмат працаваць. Але гэта не палохала. Стаць ваенным Дмітрый Сургіневіч вырашыў яшчэ школьнікам. На ваенную службу я рашыў, как-то прыйшоў спонтанна. Просто когда-то в детстве попалась книга под руки, называлась «Мальчишки в пилотках». Прочитав ее, ну и там оказались в конце книги адреса военных училищ, в том числе и адрес Суворовского училища, Минского Суворовского военного училища. Как-то загорелся желанием. Родители были против. Считали, что может быть еще рано в 14 лет одевать на себя погоны. Но я как-то еще в то время настоял, и все получилось. Тут жа працуе Татяна Сургіневіч, яна начальнік рэчавага склада. З будучай жонкай Дмітрый пазнаёміўся ў Алматы падчас вучобы. Летась Дмітрый і Татяна адзначылі срэбнае вяселле. За гэтыя гады разам праехалі па гарнізонах у розных абласцях Беларусі. Выхавалі сына Вадзіма, які вырашыў працягнуць справу бацькі. На выбор сына абсолютна не павліял. Был даже немножко шокирован, когда он сказал, что папа, я буду, хочу быть военным. Спачатку Вадзім Сургіневіч скончыў Жыровіцкі дзяржаўны аграрна-тэхнічны каледж, затым Баранавіцкі дзяржаўны універсітэт, дзе атрымаў дыплом інжынера-механіка. Першым месцам працы абраў вайсковую часць 63-604. Я сначала очень боялся этого. Потом я здесь, ну, пришел в эту часть по распределению после университета на должность начальника гаража. Ну, как-то посмотрел на все это со стороны, более-менее влился в это все. Мне очень понравилось, и потом начался призыв в армию, я все-таки решил, что захочу стать военным. Я знал, что отцу это очень понравится, я знал, что он будет мной гордиться. После закончения школы прапорщика у Вадзіма призначили командиром ремонтного узвода. Дарэчы, на урачыстым сходе, присвеченным Дню оборонцаў Радзімы, у ліку лепших вайскоўцаў назвали и его имя. Заслуженная узнагорода с рук батьки – особливый гонор. Вероника Гамзюкова, Настасья Кучинская, Евген Макеенко. Телерадио, компания «Гомель».